Будаўнічая пляцоўка паблізу аграгарадка Залесся Чачэрскага района. Тут з нуля узводзяць новы малочна-таварны комплекс. Плануецца здаць аб'ект ужо ў канцы гэтага года. Сучасныя пабудовы заселяць звыш 750 галоў дойнага статка. У падобных умовах буронкам павінна быць цёпла і камфортна. А разам з гэтым вырастуць і надоі, упэўнены спецыялісты. Гледзячы на тое, што ў гаспадарцы «Звязда» Чачэрскага района высокія паказчыкі заўсёды радуюць вока, на новы комплекс планы таксама амбіцыйныя. Продукция наша должна увеличиться минимум на 10 тысяч тонн реализации молока в день, потому что нам надо прирастать с выручкой, нам нужна прибыль для дальнейшего развития предприятия. И вот за счет соблюдения технологий кормления, доения, поения у нас будет большой плюс по производству продукции. І тут ужо галоўнае, каб мэта апраўдвала сродкі. Менавіта таму пастаўлена задача скончыць з дадзеным аб'ектам не пазней лістапада 2025 года. Каб паспець у тэрмін, ёсць усё неабходнае. Матэрыялы для будаўніцтва пастаўляюць у абазначаныя тэрміны, а на аб'екце працуе каля 80 чалавек. В данный момент заливаются силосные ямы. Уже практически 85-90% завершенность. В данный момент обваловка и последняя яма – плоскостной бетон. По сараям это телятники, значит, крайние сараи, вот, как вы видите, кладка, еще не завершена монтаж стеновых панелей и кровля. В сарае номер 8 полы, 9-10 еще стадия, значит, готовим под полы основания. Галоўная задача новых комплексаў перавод на беспрывязнае ўтрыманне жывёлы. Менавіта такая сістэма зніжае працоўныя затраты, а прадукцыйнасць працы павышае ў некалькі разоў. У нас идет строительство в Рогачевском районе 2 комплекса, 3 комплекса в Жлобинском районе и по одному комплексу Светлогорск, Речица, Калинковичи, Чачерск и Ветковский район. Проектная мощность строящихся объектов позволяет построить где-то 15,5 тысяч новых постановочных скотомест, из которых 8,5 – это дойное стадо. Сучаснае абсталяванне, перадавыя тэхналогіі і строгі кантроль якасці. Вось што адрознівае новыя малочна-таварныя комплексы ад састарэлых фермаў. Гэта гарантыя таго, што на стол да беларусаў пападзе прадукт найвышэйшай якасці, а эканоміка рэгіёна спрацуе выключна ў плюс. Тацяна Піменёнкава, Уладзіслаў Казлоў, тэлерадыёкампанія «Гомель».